Трэці анёл затрубіў, і ўпала з неба вялікая зорка, якая гарэла, нібы свяцільня, і ўпала на трэцюю частку рэк і на крыніцы вод, імя гэтай зорцы – Палынь. І трэцяя частка вод зрабілася палыном, і многія з людзей памерылі ад вод таму, што сталі яны горкія. Не, гэта не кадры з фільму жахаў і не адна з футурыстычных мадэляў свету. Гэта кадры пасля чарнобыльскай катастрофы, якая адбылася 35 гадоў назад. Белая, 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 белым белая Русь сцеля на стол абгарэлы, чорным чорны абрус. Гэй вы, з пачарнелымі тварамі, выпівайце свой горкі боль на чорны хлеб, на ахвярны, насыпаўшы чорную соль. А солі і так даволі у хлебе і ў нашай душы. Свецяцца ў чорным полі чорныя нашы крыжы. Белая Русь моя, белая, я не здзіўлюся не чуць, калі цябе ўсе ацалелыя чорнаю назавуць.